Дзень памяці і жалобы або вялікая ідэалагічная акцыя. З аднаго боку, улады ў Беларусі нібыта ушаноўваюць ахвяраў і жаўнераў другой усесветнай. З другога ператвараюць 9 траўня ў тэматычны карнавал з песнямі, танцамі, перапрананнямі ў гімнастёркі ды іншымі дзівацтвамі, да якіх не дадумваліся нават у савецкія гады. Як рэжым Лукашэнкі робіць з народнага некалі свята прапагандысцкае шоу ў матэрыяле Валянціна Васіленкі. Танцевальные и спевные флешмобы, фотозоны шести и аута, да нават мотоблока пробеги. Так все лето выглядает официальное святкование Дня Перемоги у Беларуси. Чиновники, войскоўцы, працаўнікі культуры да адукацыі, правладные активисты спаборнічают у креативности. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, мирного неба над головой, чистого, светлого. Всего самого наилучшего. А гэтак свята адзначалі ў савецкія гады, даволі сціпла, як на цяперашні час. Але рэжым Лукашэнкі ад пачатку свайго існавання ўзяўся за актыўную ідэалагічную эксплуатацыю тэмы вайны. Пры гэтым прысвойваецца права сябе лічыць нашчадкамі перамогі або тымі, хто, уласна кажучы, атрымаў перамогу, не праводзячы мяжы, а апаненту называць калабарантамі, нацыстамі, фашыстамі і гэтак далей. Дадатковае палітычнае адценне свята набывае і цяпер, у час небывала вострага супрацьстаяння з Захадам. Ёсць спроба паказаць, што вот мы ведаем, што такое гэтая ваша Европа, гэта гітлераўская Германія, яна прыносіла Европу на нашы землі. І пры гэтым цалкам выкрэсліваецца з памяці тое, што была антыгітлераўская кааліцыя, тое, што, напрыклад, Вялікабрытанія пачала вайну з гітлераўскай Германіяй значна раней за Савецкі Саюз. Гітлера пабедзіў Савецкі Саюз. В этот момент Запад увидел, что Советский Союз, в принципе, может победить любое зло, которое они на Западе вырастят. Лукашэнкаўская пропаганда цяпер паўтарае тезісы крамлёўскай, адзначае Паўлюк Быкоўскі. Святкаванне Дня Перамогі таксама ўсё больш нагадвае расейскае. Хіба што стужку прыдумалі сваю, а несмяротны полк перайменавалі ў «Беларусь памятае». У астатнім, як той казаў, знайдзіце 10 адрозненняў. Путін і Лукашэнка десятилетиями эксплуатируют тему победы во Второй мировой, целиком извратив суть этого дня и создав победобесие. Мой прадед Афанасий, который дошел до Берлина, был бы в ужасе, узнав, что День Победы из дня никогда больше превратился в кошмарное, можем повторить. Девятага траўня ў Беларусі следам за Расіяй ператвараецца ў гэткі карнавал з мілітарысцкім прысмакам, куды ўцягваюць і дзяцей, якія яшчэ не могуць свядома выбіраць сваю пазіцыю. Дзеці – адзін з галоўных аб'ектаў прапаганды, бо лягчэй за дарослых паддаюцца апрацаванню, кажа псіхалагіня Крыстіна Вязоўская. Это именно создание нормы внутри этого, внутри психики. То есть все в порядке, все так и должно быть. Все нормально. Есть нечего, но мы все ходим в одной форме там. Это все вот так и должно быть. Нет других способов жизни, нет других выборов. Новыя пакаленні выхоўваюць пад старымі сімваламі, якія ў шэрагу іншых краінаў былога СССР цяпер забараняюць нароўні з нацысцкімі. Але рэжым Лукашэнкі бачыць гісторыю вайны ў чорна-белых фарбах, дзе ўсё савецкае адназначна добрае, кажа гісторык Сяржук Герасімовіч. Гэта вельмі аднабаковая, вельмі такая адыёзная трактоўка. Ну, яна і патрэбна для таго, каб стварыць нейкі міт, каб усіх беларусаў консолидовать на базе вот некой такой гістарычнай травмы. Это наша история, это наше будущее. К
Катюши, танки Т-34, партизани, піоніри-герої, гімнастерки, червоні зорки. І ні слова про репресії напередодні Другої Сусвітньої, про розстріли у Куропатах або про те, як у 39-м Сталін і Гітлер амаль одночасово напали на польську державу. Одну тоталітарну ідеологію під час Другої Сусвітньої перемогли, але спадщина другої протягує впливати на курс білоруської держави і на свідомість білорусів. Валентин Василенко, Белсат.